Вітаем вас у эфіры Беларусь-3 навіны культуры на календары 4 красавіка. Сёння ў праграме мы раскажам, чым будзе здзіўляць беларускі тыдзень моды, раскрыем сакрэт магічнасці татуіровак, агучым цікавыя праекты тэлеканала Беларусь-3 і даведаемся пра адметнасці конкурсу харавой творчасці «Спяваем разам». Пазнаёміцца з моднымі трэндамі наступнага сезона ад вядучых дызайнераў з Беларусі і замежжа можна будзе ў Мінску з 11 па 15 красавіка падчас міжнароднага праекта «Беларусь Fashion Week». Сёлета ўпершыню ў межах мерапрыемства публіцы будзе прапанавана пратэсціраваць інавацыйныя рашэнні для дызайну, дэманстрацыі і продажу калекцыі, 3D-друк для хуткага стварэння элементаў абутку і адзення, 3D-сканаванне і рэверс-праектаванне для распрацоўкі мадэляў і дыджытал-аксесуараў. Да таго ж гледачоў і ўдзельнікаў чакаюць прэс-канферэнцыі, адукацыйны форум, прэзентацыі, вечарыны і іншыя майстар-класы. А зараз ад нашых калег даведаемся, якія яшчэ культурныя падзеі адбываюцца гэтымі днямі ў нашай краіне. У гомельскім палацапаркавым ансамблі адкрылася выстава «Віктарыянскі кніжны салон». Тут прадставілі 100 твораў англійскіх аўтараў у арыгінальных выданнях 19 стагоддзя. Самай старажытнай кнізе больш за 170 гадоў. На кожным экземпляры размешчаны экслібрыс, кніжны знак, які пазначае уладальніка. Дарэчы, гэтая калекцыя належала княжацкаму роду Паскевічу, і гэта толькі малая частка унікальнай для Беларусі і замежжа шыкоўнай бібліятэкі князёў. Першапачаткова яна налічвала дзясяткі тысяч выданняў. Пасля вайны і рэвалюцыі ад яе засталося ўсяго 5000 кніг, аднак сярод іх ёсць сапраўды унікальныя узоры літаратуры і рукапісы минулых стагоддзяў. Можно увидеть книги прославленных авторов, таких как Оскар Уайльд, Ридьярд Киплинг, Джером Клапка Джером. Также расширить свое представление о том, кто же все-таки писал и какие произведения писались в викторианскую эпоху. Возможно, некоторые фамилии авторов менее известны у нас, но, тем не менее, они жили и творили в очень интересную эпоху, и поэтому их произведения, думаю, привлекут внимание и наших посетителей. Гэта быў перыяд у гісторыі Великабрытаніі, калі імкліва з'яўляліся новыя літаратурныя жанры. Упершыню у адасоблены накірунак афармляецца дзіцячая літаратура. Адным з першых прыкладаў самастойных твораў для дзіцячага чытача можна ўбачыць на гэтай выставе. У карціннай галерэі Гаўрыла Вашчанкі працягваецца прыём работ на абласны конкурс творчасці маладых мастакоў «Прасоўванне». Да ўдзелу запрашаюцца жыхары горада і Гомельскай вобласці ва ўзросце ад 16 да 30 гадоў, якія маюць ці атрымліваюць адукацыю ў галіне выяўленчага мастацтва або якія проста жадаюць стаць мастакамі. Работы павінны быць створаныя за апошнія 3 гады пераважна ў жывапіснай ці графічнай манеры. Творы прымаюцца да 31 мая. Вось і арганізатары 23-го міжнароднага тэатральнага фестывалю «Белая вежа», што пройдзе з 11 па 15 верасня ў Брэсце, чакаюць заявак ад калектываў з розных краін свету. Традыцыйна ў конкурснай праграме прадстаўлены лепшыя замежныя і айчынныя працы ва ўсіх відах тэатральнага мастацтва. Драма, сучасны танец, вулічныя паказы, а таксама тэатр лялек. Заяўкі прымаюцца да 1 мая. У межах праекта «Зоркі сусветнага джазу» ў Мінску сёння і заўтра ў беларускай сталіцы адбудзецца канцэрт басаногай дзівы з Гаіці, выпускніцы самага вядомага ў свеце джазавага каледжа Берклі Клаўдіі Эліазы і маскоўскага саксафаніста Паўла Скарнякова ў суправаджэнні санкт-пецярбургскага фартэпіяннага трыа. Публіцы будзе прэзентавана сусветная прэм'ера «Джаз Дюка Эллінгтона» у экзатычных рытмах Гаіці. Саліст Дзяржаўнага камітэта Беларусі па тэлебачанні і радыёвяшчанні, выканаўца вакальнай музыкі беларускіх кампазітараў. У чарговым выпуску праекта «Беларусь як песня» аўтары падзеляцца рэдкімі звесткамі і малавядомай інфармацыяй пра беларускага спевака, заслужанага артыста Беларусі Юрыя Смірнова. Глядзіце заўтра ў 12 гадзін 55 хвілін на Беларусь-3. Жить новым и шел, бо у полі у красках весни тобі песню спявають ями. На сцэне Великага тэатра Беларусі заўтра ўвечары разгорнецца маштабнае, яркае, маляўнічае і трагічнае дзейства – опера «Аіда» Джузеппе Верді.
Створаная 57-гадовым кампазітарам за няпоўныя 5 месяцаў, яна і сёння гучыць ледзь не ў кожным музычным тэатры свету. Спектакль – лаўрэат другой нацыянальнай прэміі Рэспублікі Беларусь у номінацыі «Лепшы музычны спектакль». Выконваецца на італьянскай мове. Сучасная версія оперы «Аіда» ў пастаноўцы Міхаіла Панджавідзе ідзе на сцэне Вялікага тэатра ўжо 7 гадоў. Заўтра ролю Радамеса ў оперы выканае запрошаны саліст Вялікага тэатра, заслужаны артыст Расіі Ахмед Агада. Упрыгожванне цела татуіроўкамі здабыла неверагодную папулярнасць у 21 стагоддзі. Прычым гэтым захоплены і мужчыны, і жанчыны. Нядаўна навукоўцы даказалі, што старажытныя нацельныя малюнкі былі зроблены больш за 5000 гадоў таму. У брытанскім музеі захоўваюцца егіпецкія муміі ўзростам больш за 5000 гадоў. Нядаўна навукоўцы выявілі на іх татуіроўкі. Выглядалі яны як плямы на скуры, таму спачатку на іх не звярталі ўвагі. Разглядзелі іх з дапамогай інфрачырвонага сканавання. Адна мумія належыць мужчыне. У яго на плячы намаляваны дзікі бык і грывісты баран. Навукоўцы лічаць, што гэта, магчыма, сімвал мужнасці. Другая мумія жаночая. У яе татуіроўкі на руцэ і плячы. Гэта сімвалы ў выглядзе лацінскай літары «С» і жазла. Падобнае выкарыстоўвалі падчас рытуальных цырымоній. Мы праводзім паралель з такімі ж малюнкамі на кераміцы тых часоў. У цырыманіяльных сцэнах малявалі людзей з амаль такімі ж татуіроўкамі. Магчыма, гэта быў сімвал статусу ці ўлады. Гэтыя муміі знайшлі 100 гадоў таму ў егіпецкім горадзе Ебелей, прыкладна ў 40 кіламетрах ад сучаснага Луксора. Абодва целы не муміфікавалі адмыслова, яны захаваліся дзякуючы кліматычным умовам. Мужчыны і жанчыны жылі прыкладна ў 3300-х гадах да нашай эры. Да гэтага адкрыцця навукоўцы лічылі, што ў тую эпоху татуіроўкі рабілі толькі жанчыны, а ўзрост самага старога нацельнага малюнка налічвае каля 5300 гадоў. У Рэспубліканскім тэатры беларускай драматургіі заўтра пакажуць трагікамедыю на ваенную тэму «Дзед» па п'есе Вячаслава Паніна «Я так і зрабіў» у пастаноўцы акцёра тэатра Дзяніса Паршына. Спектакль нагадвае чорна-белае кіно пра вайну. Толькі зараз у шэрым колеры паўстае не мінулае, а сучаснасць. На практычна пустой прасторы сцэны разгортваецца драма з сучаснага жыцця. Галоўнымі героямі якой з'яўляюцца ветэран вайны, прыкаваны да ложка, і яго ўнукі, якія маюць свае планы на кватэру дзеда. На беларускую мову п'есу пераклаў Александр Гарцуеў. У сталічным маладзёжным тэатры заўтра прэзентуюць спектакль «Дзеці Ванюшына» паводле аднайменнай п'есы Сергея Найдзёнава. Напісаная на пачатку мінулага стагоддзя п'еса пра маральныя каштоўнасці, канфлікт пакаленняў, узаемаадносіны паміж бацькамі і дзецьмі дагэтуль не страціла сваёй актуальнасці. Мінскія тэатралы ўжо мелі магчымасць паглядзець спектакль па п'есе Найдзёнава ў купалаўскім тэатры 9 гадоў таму. Заўтра на сцэне маладзёжнага тэатра сваю версію гэтай п'есы прапануе гледачам малады рэжысёр з Санкт-Пецярбурга Вікторыя Лугавая. Лёсам яму было наканавана стаць адным з заснавальнікаў новай беларускай літаратуры. «Новая зямля», «У палескай глушы», «Сымон Музыка», «На ростанях». У гонар беларускага песняра названыя тэатры, бібліятэкі, плошчы і вуліцы гарадоў і вёсак Беларусі. Народны пісьменнік Беларусі Якуб Колас стане галоўным героем чарговага выпуску дакументальнага цыкла «Запіскі на палях». Заўтра ў 19 гадзін 30 хвілін і 22 гадзіны 35 хвілін. Крыніца, якая на працягу ўсяго жыцця падпітвала паэта, яго малая радзіма Мікалаеўшчына. Адсюль ён выйшаў у самастойнае жыццё. Сюды ён вяртаецца зноў і зноў, калі становіцца ўжо вядомым пісьменнікам. У Смольні, дзе Міцкевічы ўжо пасля смерці бацькі нарэшце набылі сваю хату, летам 1912 года адбылася сустрэча маладых паэтаў Якуба Коласа і Янкі Купалы. У новым драматычным тэатры ў Мінску заўтра прапануюць да прагляду спектакль «Калі б ведаць» фантазію на тэму п'есы Александра Астроўскага «Навальніца». Рэжысёр Сергей Куліковскі звярнуўся да хрэстаматыйнай гісторыі з пункту гледжання сучаснасці. У новай пастаноўцы галоўная гераіня Кацярына ўжо не стэрэатыпны прамень святла ў цёмным царстве, а яе антаганіст Кабанаў пазбаўлены выключна адмоўных якасцяў хатняга тырана. Зараз у кожнага героя ёсць і цёмныя, і светлыя рысы, і кожны з іх па-свойму няшчасны. Нацыянальны акадэмічны драматычны тэатр імя Якуба Коласа заўтра прадстаўляе спектакль «Каралева прыгажосці з Лінена».
Пастаноўка створана паводле п'есы сучаснага ірландскага драматурга Марціна Макдонаха. У ёй праплятаюцца дзве тэмы – эміграцыя і адносіны бацькоў і дзяцей. А галоўнымі персанажамі выступаюць старая бездапаможная маці і адзінокая няшчасная дачка. Тэмперамент гераінь перавышае ўсе магчымыя межы, таму іх адносіны больш нагадваюць кадры з баевіка, чым зносіны блізкіх людзей. Спектакль увасобіла на сцэне актрыса Коласаўскага тэатра Ірына Цішкевіч. У Беларускай дзяржаўнай філармоніі зараз рыхтуюць маштабны нацыянальны праект «Музычны спектакль «Плошча Якуба Коласа». Твор быў напісаны да 135-годдзя з дня нараджэння народнага паэта Беларусі. Кампазітарам, рэжысёрам і харэографам пастаноўкі выступае Ларыса Сімаковіч. Сюжэт стваральнікі пакуль што трымаюць у сакрэце, але ж вядома, што галоўнымі дзеючымі асобамі выступаюць душа, мова і метафара вечнага існавання. У спектаклі занятыя драматычныя актрысы Святлана Нікі і Святлана Зелянкоўская, салістка вялікага тэатра Діяна Трыфанова і дзяржаўны камерны хор. Прэм'ера запланавана на 13 красавіка. У Нацыянальным цэнтры сучасных мастацтваў працягваецца выстава «Вясна, кветкі і пацалункі» або «Вясновая ліхаманка», на якой прадстаўлены работы з музейнай калекцыі. Менавіта ўвесну здараюцца самыя яркія і незабыўныя сустрэчы, адраджаюцца пачуцці і прасынаецца прырода. Каму, як не мастаку, выразнымі сродкамі мастацтва дадзена перадаць невымоўнае. Прадстаўленыя на выставе аўтары, сярод якіх Васіль Касцючэнка, Владзімір Кожух, Аляксандр Ксяндзоў, Руслан Вашкевіч, Антаніна Слабодчыкава і Ганна Селівончык, даследуюць у сваёй творчасці гэтую вобласць. Экспазіцыя працуе па 21 красавіка. І яшчэ днямі ў Мінску прайшоў заключны этап рэспубліканскага агляду конкурсу харавой творчасці «Спяваем разам». Пра адметнасці фестывалю і яго удзельнікаў у нашай наступнай размове. Виктор Савельевич, здравствуйте. Уже в третий раз в Минске проходит смотр-конкурс хорового творчества «Спяваем разом». Посмотрела программу мероприятия и была приятно удивлена. Сколько же в Беларуси талантливых хоровых детских коллективов? На постсоветском пространстве мы были как законодатели мод. Когда-то Нелла Ивановна Расторгуева и Галина Викторовна Полова открыли в Беларуси школы с музыкально-хоровым и эстетическим уклоном или направлением. У нас стали появляться интересные хоры. Мы стали участвовать в международных фестивалях, конкурсах, зубрёнки. Также проводили конкурсы. Дети там не только пели, но они там и отдыхали. И до сих пор эта практика сохранилась. В последнее время пошло опять возрождение детского хорового творчества. За время своего существования мероприятие доказало свою значимость? Это очень значимое мероприятие. Я считаю, что это здорово, когда дети заняты делом. Даже проводилось исследование. Дети, которые занимаются музыкой, они, как правило, и в общеобразовательной школе учатся отлично. Для них это смысл жизни. Они очень эмоциональные, они очень отзывчивые. Будут петь дети, и взрослые потом будут петь. Надо привить любовь. Мастерство исполнителя от конкурса к конкурсу растет? Да, это очень важно. Еще важно не только то, что они растут, репертуар. Обязательно народная белорусская музыка должна звучать или белорусского автора. Обязательно духовная, классика, современная музыка. Мы стараемся направлять наших руководителей, чтобы они пели разнообразную музыку. Это воспитывает. Все-таки в основном у нас дети поют в академической манере. Мы даже теперь более серьезно стали подходить. Мы поем или акапельно, или с фортепиано. Традиционное классическое академическое пение мы проповедуем. Это здорово. А сколько коллективов за это время прошло перед придирчивым ухом жюри? Даже трудно сказать. Не одна сотня прошло. В каждой области очень много коллективов, а это больше 100. Мы только отбираем по 2 коллектива с каждой области. До 14 лет ребята приезжают, и с 14 до 18. Что дает ребятам участие в конкурсе? Это дает плюс преподавателям. Они привозят первые места, они привозят гран-при, а дети, для них это эмоциональный заряд. Они гордятся тем, что они приезжают. Хоровая капелла «Раница» также участвует в конкурсах? Она участвует в конкурсах именно как коллектив еще. Это деточки, которые начинали петь с 5 класса, и стали уже девушки, им по 30 лет. Все это способствует и способствовало развитию детского творчества. Они видят, вот, были детки, а теперь мы выросли вот в красавиц таких. Спасибо вам большое и до новых встреч с искусством хорового пения.
І пакуль гэта ўсё, што мы паспелі вам расказаць. Пазнавайце больш разам з намі, падтрымлівайце культуру і заставайцеся на Беларусь 3.